Русь, рускі, русіны. Словы з аднаго боку зразумелыя, звыклыя, а з іншага загадкавыя і шматзначныя. Дзе яна? Русь. Хто такія русіны ў разуменні, напрыклад, 16 стагоддзя? Які ён, рускі мір здаровага чалавека і ці магчыма такое ў прынцыпе? З вами Катерина Ваданосова ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя пытанні нашай сумеснай гісторыі. У папярэдніх праграмах я ўжо згадывала паходжанне самога слова «Русь». Яго ў наш рэгіён прынеслі нарманы, вікінгі. Слова было назовам іхнай вайсковай карпорацыі, якая пазней пераўтварылася ў дзяржаву, больш вядомую як Кіеўская Русь. Нагадаем, што ні пра якую Маскву тады гаворкі яшчэ не было. Пасля драблення і канчатковага знікнення той самай Кіеўскай Русі, як дзяржавы, тэрміны «Русь» і «рускі» нікуды не падзеліся. На доўгія стагоддзі яны сталі этнаканфесійнымі маркерамі для продкаў сённяшніх беларусаў і украінцаў. Кажучы пра 14 ці пра 17 стагоддзя, мы яшчэ не можам ужываць тэрміны «беларускі» ці «украінскі народ», бо нацыі і народы з'ява куды больш позняя і адносіцца ўсяго толькі да 19 стагоддзя. Дык якія ж адзнакі гэтай самай рускасці? Першы – моўны фактар. Мы не знойдзем у дакументах ці кнігах 16-17 стагоддзяў узгадак пра старабеларускую ці стараўкраінскую мовы, бо для людзей таго часу ўсё гэта было рускай мовай, з рэгіянальнымі асаблівасцямі, якія не кожны раз перадаваліся нават на пісьме, хаця у выданнях Францішка Скарыны мовазнаўцы ўжо фіксуюць беларускія фішачкі. Найверагодней жа, пісьмовая мова заставалася даволі кансерватыўнай, пісалася паўсюдна больш-менш аднолькава, а вось чыталася ўжо ў Вільні ці ў Кіеве па-рознаму. Я нагадаю таксама, што звыклым для русінаў алфавітам была кірыліца. Пазнейшыя эксперыменты 19 стагоддзя па пераводзе беларускай ды украінскай моваў на лацініцу, на шчасце ці, на жаль, не мелі асаблівага плёну. Другі важны фактар – канфесійны. Ён быў бадай што універсальным. Рускі значылася праваслаўны. З пэўнымі, праўда, выключэннямі, якіх часам станавілася ўсё больш і больш. Ад 16 стагоддзя сярод рускіх паноў, як называлі тады праваслаўную шляхту і магнатаў, пайшла мова на пратэстанцтва. Але, прымаючы кальвінізм, напрыклад, рускія не пераставалі быць рускімі. Наступнай хваляй была мода на каталіцтва, якое давала больш правоў. Яна была, па сутнасці, такім сабе білетам у клуб эліт Рэчы Паспалітай. Але нават стаючы каталікамі, якія-небудзь вішнявецкія ці чартарыйскія, памяталі сваё русінскае паходжанне. І ўрэшце, трэці фактар – фактар тэрытарыяльны. Большая частка тэрыторыі сучаснай Украіны, а таксама цэнтральная ды ўсходняя Беларусь, ажно да Смаленску, лічыліся Руссю. А чым жа тады была Масква ці, напрыклад, Вологда? Масковіяй яны былі, сябры мае. Альбо татарыяй. На еўрапейскіх мапах часта можна сустрэць акурат гэты назоў – татарыя, датычна неабсяжных прастораў за ўсходняй мяжой Вялікага княства Літоўскага. Дарэчы, пра Вялікае княства Літоўскае. Не будзем забывацца, што поўны назоў нашай тагачаснай дзяржавы – Вялікае княства Літоўскае, рускае і жамойскае. А значыць, кожны вялікі князь быў у тым ліку рускім князем. Дадамо сюды, што справаводства ў ВКЛ вялося акурат на тагачаснай рускай мове. Статуты, асноўны дзяржаўны закон, таксама пісаліся па-руску, менавіта на тагачаснай рускай мове, а не на языке Карамзіна і Пушкіна, які быў штучна створаны ажно ў 18-19 стагоддзях. Астрожскі, Алелькавічы, Вішневецкія – вось цвет рускага міру таго часу. Рускага міру акурат у нармальным, добрым сэнсе гэтага слова. Дадамо сюды Францішка Скарыну, Петра Магілу, Івана Фёдорова, Петра Мсціслаўца, Васіля Цяпінскага, Григорыя Скавараду ды шматлікіх іншых. І так мы атрымаем сапраўдны рускі пантэон, ніякім чынам не звязаны з Масковіяй. Хаця, даруйце, все ж такі звязаны.
Канстантин Астрожскі, напрыклад, ваяваў з Масковіяй і здабыў маскавітаў перамогу пад Оршай ў 1514. Францішак Скарына спрабаваў ладзіць кнігадрукаванне ў Масковіі, але ягоныя кнігі там панішчылі як богапраціўныя. Тое самае, дарэчы, было і з працамі Фёдорава і Мсціслаўца. Таму яны і рэлакаваліся спачатку ў Заблудаў на Падляшшы, а потым у Львоў. Дарэчы, вуліца Руська ў самым сэрцы старога Львова нагадвае акурат пра тыя часы і да сучаснай Расіі не мае аніякага дачынення. А што ж тады з Расіяй? Прабачце, з Масковіяй. Дзе яе месца ў гэтай гісторыі? Уладары Масквы гралі з рускай тэмай яшчэ з часоў Івана III. Прэтэнзіі на рускую спадчыну і старыя рускія гарады, Полацак, Кіеў, Чарнігаў і іншыя успыхвалі штораз з большай сілай пры Іване Грозным, Алексея Михайловичы і ўрэшце пры Пятры I. Акурат пры Пятры выхадзец з Кіева-Магілянскай акадэміі Феафан Пракаповіч канчаткова аформіў гэтую канцэпцыю рускага свету з Масквой як лідаркай усяго гэтага рускага і, галоўнае, з правам на ўсё рускае. І акурат з гэтага часу колішняя Масковія канчаткова пераўтвараецца ў Расію. Самое слова, дарэчы, Расія – гэта грэцкае прачытанне тэрміну «Русь». І ўсе наступныя імператары ішлі тым самым шляхам, карыстаючыся для апраўдання кожнай чарговай захопніцкай кампаніі міфам пра Велікаросію, Маларосію і Белую Русь. Нібыта тры сястры, самая малодшая з якіх раптам чамусьці апынулася галоўнай. Што ж нам, беларусам і украінцам, тады рабіць з нашай рускай спадчынай? Выкінуць на сметнік? Не-не-не. Гэта занадта важная частка гісторыі і ідэнтычнасці нашых народаў, без якой не было б нас сённяшніх. Хутчэй наадварот. Трэба памятаць, трэба ведаць, каб у кожнай спрэчцы з усходнім суседам можна было запытацца: «Мы рускія, так, а вы, прабачце, хто?» Дзяліцеся нашай інфармацыяй як в онлайне, так і офлайне. Ставьте падабайкі, подписывайтеся на канал, распавядайце сябрам. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.